Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Хвала Христу! Вітаю, дарагія сябры, і сёння вельмі рады прэзентаваць вам новы наш праект, который назавецца «Скарбы кніжных рарытэтаў». У межах гэтага праекту мы, як вы разумееце, будзем гаварыць пра нейкія рарытэты, найперш кніжныя. Але чаму кніга і вось на дзіва ў наш гэты век сучасных тэхналогій, інтэрнэту рэчаў, биг-дейта альбо сацыяльных сетак, мы кажам пра нейкія старыя кнігі, чым гэта сёння можа быць актуальна, цікава, каму яны ў прынцыпе могуць быць актуальныя ці важныя ў наш час. Думаю, што не буду ні ў якім разе крытыкаваць сёння сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі, ды хаця б проста таму, што і сам імі карыстаюся, як відаць, усе людзі ў наш час безумоўна ж карыстаюцца і кампутарамі, і тэлефонамі мабільнымі, альбо выкарыстоўваюць тыя ці іншыя тэхналогіі для паляпшэння свайго жыцця. Тым не менш, павінен сказаць, што кніга ў свой час, як і сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі ў нашыя дні, з'яўляецца не больш і не менш, чым новым інструментам у руках чалавека. Некалі гэтаксама, як часам сёння крытыкуюць, бывае, інтэрнэт ці сацыяльныя сеткі, гэтаксама крытыкавалі, напрыклад, старадрукаваную кнігу, першыя кампутары гэтаксама крытыкаваліся, як сродак разбэшчвання альбо нават абалваньвання насельніцтва. Як мы памятаем, можам згадаць часы Скарыны ці Гутенберга, калі вось на працягу тысячагоддзяў перад тым людзі пісалі кнігі ад рукі, укладваючы сваю душу у гэтую справу, а нярэдка атрымаўшы дабраславенне вышэйшых, найперш духоўных уладаў, пачыналі вялікую справу. І тут прыйшлі людзі, напрыклад, сын купца Скарыны альбо рамеснік Гутенберг, якія, нярэдка не маючы такога нават дабраславення, распачыналі вялікую справу, у тым ліку выданне Бібліі. Вось, і, безумоўна, іх крытыкавалі на першым часе. Тое ж было у, напрыклад, маім дзяцінстве, калі з'яўляліся першыя кампутары, потым з'явіўся ў нашай краіне, у тым ліку, як і ва ўсім свеце, інтэрнэт, і, безумоўна ж, я памятаю, выкладчыкі ў школе, ва універсітэце казалі, што гэта нешта дрэннае, гэта нехарошае, бо гэта вельмі спрашчае жыццё студэнтам ці школьнікам і дазваляе вырвацца іх ненатуральным пачуццям, жаданнем, а ў тым ліку ляноце. Яны значна спрашчаюць сваю працу. Тым не менш, калі па шчырасці, любая тэхналогія, як кнігадрукаванне, кнігапісанне, так і ў наш час інтэрнэт, напрыклад, гэта проста новы механізм, каб мы здолелі раскрыць свае ўнутраныя здольнасці, ўнутраныя таленты, жаданні. Калі мы хочам ляжаць на канапе і глядзець цікавыя навіны, напрыклад, у сацыяльных сетках, то, безумоўна, нам тэлефон гэтаму дапаможа. Калі ж мы хочам займацца навукай, вывучаць нешта, альбо удасканальваць свае здольнасці ў нейкіх тэхналогіях, то зноў жа той жа тэлефон і сацыяльныя нават сеткі нам у гэтай справе могуць дапамагчы. Такім чынам, мы не будзем з вами казаць пра нейкае зло ці дабро у выкарыстанні тых ці іншых тэхналогій, а заўважым, што самае галоўнае якраз тое, што ёсць унутры нас з вами. Гэта нашыя імкненні, нашыя ідэалы, жаданні, тое, да чаго мы ідзем. І вось, калі так, то важна зразумець, адкуль бярэцца наша ўнутраная сутнасць, ідэнтычнасць. На мой погляд, і на погляд многіх вучоных, ідэнтычнасць чалавека ідзе ад той культурнай прасторы, у которой чалавек нараджаецца, выхоўваецца, жыве, і гэтую прастору ў вельмі важнай меры фарміруе тое, што завецца культурнай спадчынай. Думаю, што многія са мною пагодзяцца, што вось мова, на которой мы размаўляем, альбо храм, у которым мы ходзім на набажэнства, альбо універсітэт, у которым слухалі лекцыі выбітных навукоўцаў, альбо проста тыя стасункі штодзённыя, которые нас атачаюць, усё гэта фарміруе нашу асобу. І найперш, безумоўна, гаворка ідзе пра тыя артефакты, каштоўнасці, якія ўплываюць на фарміраванне ўсёй нацыі на працягу цэлых стагоддзяў ці нават тысячагоддзяў. І пра такія каштоўнасці артефакты кажуць як пра культурную спадчыну. Але вось вернемся да
тэмы ці да назвы нашага праекта «Сакрэты кніжных рарытэтаў». Чаму кніга? Бо на першы погляд, я думаю, што зноў жа большасці значна больш пазнавальныя, цікавыя, можа быць, нават старажытныя храмы, замкі, палацы, альбо лепш вядомыя нейкія даўнія паэмы, сімфоніі, оперы, абразы, скульптурныя кампазіцыі і гэтак далей. Гэта значна лепш вядома і ў большай ступені паўстае ў свядомасці людзей, калі мы чуем словы культурная спадчына. Але вот кнігі, чаму мы прапанавалі для вас сёння звярнуцца да гэтай часткі спадчыны? Мне асабіста падаецца, што гэта можа быць самая нават важная частка нашай культурнай спадчыны і пры гэтым усім амаль пазабытая, амаль выключаная з такой штодзённай свядомасці, на вялікі жаль. Я памятаю, нават калі яшчэ сам вучыўся ва універсітэце на культуролага, я вельмі шмат чуў пра, напрыклад, даўнія беларускія касцёлы і цэрквы, пра манастыры, пра палацы, пра тыя ж творы жывапісу, графікі і гэтак далей, пра беларускі фальклор, пра мастацкую літаратуру, прафесійную ці аматарскую. Але вот якраз кніжныя помнікі, пра іх гаворкі асаблівай не было, а тым больш мы іх не бачылі. Ні адзін выкладчык не прыносіў у студыю нейкую кнігу старажытную, мы не хадзілі па сховішчах бібліятэк ды музеяў, каб гэтыя артэфакты пабачыць, і ў прынцыпе пра іх неяк гаворка не ішла. А між тым, вось на маё асабістае меркаванне, кніжная спадчына гэта такое, скажам, комплекснае бачанне ўсёй нацыі, бо ў кнізе паўстае вобраз краіны значна ярчэй, чым у многіх іншых помніках. Па-першае, кніга – гэта словы, а словамі выяўляюцца думкі і ідэі значна лепш, чым архітэктурнымі ці харэаграфічнымі мастацкімі сродкамі. І, безумоўна, для Беларусі, я выкажу сваё тут меркаванне, для Беларусі кніга – гэта нешта надзвычайна каштоўнае, надзвычай важнае. Вось проста прыгадайце, якія імёны да вас прыходзяць на памяць, калі мы згадваем найслаўнейшыя постаці ў гісторыі культуры Беларусі. Хто гэтыя творцы, хто гэтыя стваральнікі беларускай культуры? Гэта, напрыклад, такія асветнікі, як там Еўфрасіння Полацкая ці Кірыла Тураўскі. Кім яны былі? Безумоўна, людзьмі духоўнымі, але самае важнае, што яны пакінулі, гэта тэксты і часам таксама іншыя помнікі. Напрыклад, пасля Еўфрасіні Полацкай застаўся цудоўны храм у Полацку, крыж Еўфрасіні Полацкай, але і велічэзная спадчына. Яна стала знакамітай як стваральніца скрыпторыяў у Полацку, дзе перапісвалі рукапісы. Жыццё Еўфрасіні Полацкай – адзін з найпрыгажэйшых, найлепшых твораў у нашай беларускай старадаўняй літаратуры. Тое самае мы кажам пра Кірылу Тураўскага. Самае важнае, што засталося нам ад гэтага асветніка, гэта яго словы і пасланні, якія жывуць праз стагоддзі, сёння ўключаныя ў беларускія хрэстаматы і падручнікі па беларускай літаратуры. Адным словам, гэта людзі, якія звязаныя з кнігаю. Францішак Скарына ці Мікола Гусоўскі. Безумоўна, так, гэта людзі кнігі. Можам згадаць амаль усіх беларускіх дзеячаў так званага новага беларускага адраджэння, хоць Якуб Колас, Янка Купала, Максім Богданович, Максім Гарэцкі, Алесь Гарун. Каго не вазьміце, гэта ўсё кніжнікі. Гэта ўсё аўтары тэкстаў, выдаўцы і стваральнікі найлепшых беларускіх і першых у нейкай меры беларускіх кніг для моладзі, ды ўсіх беларусаў. Фактычна, дзякуючы іх актыўнасці, дзякуючы іх выданням, беларусы ў пачатку 20-го стагоддзя аформіліся як паўнацэнная нацыя. Таму кніга, мне падаецца, гэта абсалютна выключна важны феномен айчыннай культуры, нават сімвал беларускай культуры. І з іншага боку, беларусаў можна таксама нават назваць у пэўнай меры нацыяй кнігі. Таму пра кнігу мы з вамі будзем у межах гэтага праекта размаўляць. Будзем размаўляць пра кнігу ў некалькіх аспектах. Найперш па той прычыне, што на вялікі жаль, хоць мы і у двукоссі, як я гэта сказаў, народ кнігі, але мы пра кнігу забыліся. На вялікі жаль, мы яе дрэнна ведаем. І тут ёсць аб'ектыўныя абсалютна прычыны, з которымі мы павінны не скажу змагацца, але мець іх на ўвазе, разумець іх і пераадольваць, безумоўна, найперш. Першая прычына, чаму мы не
ведаем гэту кніжную спадчыну, таму што яна яшчэ недастаткова вывучаная. Беларусы маюць сваю дзяржаву вось ужо шмат гадоў і праводзяць актыўныя даследаванні ў гэтым напрамку. Ёсць канферэнцыі, ёсць публікацыі, але вельмі шмат працы яшчэ засталося наперадзе. На вялікі жаль, мы далёка не ўсё яшчэ паспелі зрабіць і, можа быць, разам з вамі гэтую справу асілім. У нас на вялікі жаль, далёка не ўсе кніжныя помнікі яшчэ апісаныя. Мы не ведаем усіх калекцый беларускіх бібліятэк, музеяў, архіваў, кніжных збораў, касцельных, царкоўных і іншых, якія ёсць у нашай краіне. Нават самая каштоўная, самая старажытная частка беларускай кніжнай спадчыны, як, напрыклад, рукапісы, вось просты прыклад, яна вывучана вельмі недастаткова. Вось самы, відаць, відавочны такі яркі прыклад. У нас няма ні бібліятэк рукапісаў, электронных бібліятэк, напрыклад, калекцый, ні каталогаў, зводных каталогаў беларускай рукапіснай кнігі, і да гэтага, безумоўна, яшчэ трэба ісці. Былі спробы, былі ўжо пэўныя ініцыятывы ў гэтым напрамку, і я ўпэўнены, што наперадзе нас чакае тут поспех і ўдача. Другая вялікая праблема, з якой мы таксама сутыкаемся, з якой мы ў нейкай меры змагаемся, гэта тое, што ў Беларусі амаль не захавалася тых самых старажытных кніжных помнікаў. То есть як можна з імі пазнаёміцца, калі іх проста ў Беларусі няма? На вялікі жаль, тыя войны, паўстанні, рэвалюцыі, катаклізмы мінулых стагоддзяў, якія, на жаль, не абмінулі наш край, прывялі да таго, што мы страцілі фактычна асноўную частку кніжнай спадчыны. Многія даследчыкі кажуць, што з найстаражытнейшых, напрыклад, рукапісных кніг, якія ствараліся на землях Беларусі, мы маем толькі каля 1%, уявіце, 1% ад усёй багацейшай вось гэтай кніжнай спадчыны. Гэта сумна, але гэта не нагода, каб журыцца і падаць у дэпрэсію, так бы мовіць. Гэта нагода, каб вывучаць і шукаць. Дзякуючы нашым суседзям, калегам, многія артэфакты беларускага паходжання сёння ўсё ж такі захаваліся і за мяжою. Так, напрыклад, у Беларусі няма ніводнага рукапісу, на жаль, з 11 до 14 стагоддзяў. Ні адной рукапіснай кнігі беларускага паходжання ў нас не захавалася. І беларускія даследчыкі ці зацікаўленыя проста вымушаныя ехаць у замежныя фонды, бібліятэк, архіваў, музеяў, каб хоць нешта такое знайсці. І сапраўды шмат што мы маем. Ну, напрыклад, самая старажытная беларуская рукапіснае Евангелле, рукапісная кніга, гэта так званае Тураўскае Евангелле, датуецца яно сярэдзінай 11 стагоддзя, сёння яно знаходзіцца ў Вільнюсе, у бібліятэцы рублеўскіх. Полацкае Евангелле 12-13 стагоддзяў, падзеленае на часткі, захоўваецца ў расійскай нацыянальнай бібліятэцы ў Пецярбургу і ў расійскай дзяржаўнай бібліятэцы ў Маскве. Друцкае Евангелле ў Новасібірску, Лаўрышаўскае Евангелле ў Кракаве, Аршанскае Евангелле, гэта 13 стагоддзя, у Кіеве і гэтак далей. І гэта, зноў жа, не толькі нагода, паўтаруся, для нейкай журбы, гэта нагода для і радасці, і у пэўнай ступені нават удзячнасці нашым суседзям, которые здолелі захаваць кніжную спадчыну, і нагода для сумеснай працы па вывучэнню і папулярызацыі гэтых каштоўнасцей. Ну і трэцяя праблема, з якой нам трэба змагацца, і для которой, я думаю, што гэтая перадача у найбольшай ступені мае значэнне, гэта тое, што мы проста не бачылі гэтыя помнікі і не можам іх так лёгка пабачыць, як, напрыклад, старажытныя храмы, палацы ці замкі, як нават абразы ці скульптуры, которые можна прыйсці ў касцёл, у царкву ці ў музей і проста купіўшы білет, пабачыць на ўласныя вочы вось гэты каштоўны рарытэт. Кнігі, старажытныя рукапісы ці старадрукі, яны вельмі патрабавальныя да умоваў захавання. Хоць папяровыя, хоць пергаменныя, яны не могуць надоўга экспанавацца ў музеі і тым больш ляжаць пастаянна для агляду і нават для дотыку. Я, можа, памылюся, але вот проста прапаную, шаноўныя гледачы, слухачы, вот хто з вас можа, бачыў на ўласныя вочы старажытныя вось гэтыя першыя рукапісныя кнігі, вот тыя ж названыя Тураўскае Евангелле, Полацкае, Жыровецкае, Лаўрышаўскае ці яшчэ якое. Вот хто на ўласныя вочы бачыў арыгіналы гэтых рукапісаў? Я баюся, што амаль ніхто. Ну, бо даўно займаюся гэтай тэмаю, працаваў з гэтымі кнігамі і ведаю, што ў Беларусі амаль
амаль ніхто. Лічаныя адзінкі даследчыкаў мелі магчымасць за ўсё сваё жыццё хоць адзін з гэтых рукапісаў трымаць у руках. Гэта выключна рэдкія і маладаступныя кніжныя помнікі, якія візуальна нават малавядомыя сучаснікам. І гэта гаворка ідзе нават пра больш познія помнікі. Напрыклад, 16 стагоддзя. Рэдка хто ў руках трымаў арыгіналы выданняў Скарыны ці песню пра зубра Міколы Гусоўскага. Мала хто ведае, як выглядае, і ў руках зноў жа мог патрымаць самы першы беларускі буквар, самую першую кнігу, надрукаваную на беларускіх землях. Я думаю, нават на вялікі жаль, вы не скажаце, як называецца самая першая кніга, надрукаваная на землях сучаснай Беларусі, вот у нашых межах, без віленскіх і пражскіх выданняў Скарыны, бо гэта замежныя тэрыторыі, без там супрасельскіх, заблудаўскіх ці нейкіх іншых вот замежных выданняў на тэрыторыі Беларусі. Вот якая першая кніга была надрукавана? Нам трэба гэта, канешне, было б ведаць кожнаму беларусу, як і, напрыклад, першая кніга, надрукаваная на сучаснай беларускай мове. А між тым гэта вельмі важны, каштоўны кніжны помнік, дарэчы, цесна звязаны з каталіцкай царквой у Беларусі. І тым не менш, вось я баюся, што ці ніхто зусім, ці лічаныя адзінкі, можа, адкажуць, якая ж была самая першая кніга, вось надрукаваная на сучаснай, не на старабеларускай, не на царкоўна-славянскай, а на сучаснай беларускай мове. Думаю, што вось гэтыя таямніцы нябачаных кніг, вельмі прадстаўнічых і каштоўных, мы паспрабуем з вами трошкі прыадкрываць. Гэта не будзе сухой размовай. Сёння у нас такая вось уводная, апісальная сустрэча, але ў далейшым мы будзем кожны раз казаць пра нейкі новы кніжны артефакт, разгадваць яго таямніцы, у нейкай ступені змагацца з міфамі. Вакол многіх з гэтых сакрэтных, так бы мовіць, прыхаваных рарытэтаў ёсць шмат міфалагізаваных гісторый. Мы будзем глядзець па магчымасці на арыгіналы з вамі. Недзе я буду прыносіць у студыю вось сёння, каб вас пераканаць, некалькі такіх кніг узяў у рукі. Вот, напрыклад, гэтай кнізе, бачыце, у якім яна, на жаль, можа, не самым лепшым стане, гэтай кнізе ўжо больш 400 гадоў. Гэта кніга друкавалася дзесяткі разоў і на нашых землях, і ў суседніх краінах, але гэта арыгінал. Маючы магчымасць працаваць з арыгіналамі, мы нярэдка зусім іначай пачынаем разумець нашу культуру. Размова пра тыя ці іншыя старажытныя беларускія летапісы, унікальныя творы сакральнай пісьмовай культуры. Яна нярэдка вельмі фрагментарная, пакуль ты не дакранаешся да арыгіналу. І вось такая магчымасць у нас з вами будзе. Нешта мы будзем выкарыстоўваць як факсімільныя копіі. Калі мы не маем магчымасць, напрыклад, узяць старажытнае нейкае рукапіснае, як у дадзеным выпадку Евангелле, гэта жыровіцкае Евангелле ці Евангелле Льва Сапегі, калі мы не маем магчымасць узяць яго ў рукі ці прывесці арыгінал у Беларусь, да, то мы, можа быць, будзем працаваць альбо з тымі фотакопіямі ці відэакопіямі, которые я рабіў з арыгіналамі, альбо вось праца ў нас можа быць з такімі факсімілкамі, так бы мовіць. Часам у нас будзе магчымасць глядзець, знаёміцца з кніжнымі помнікамі розных канфесій. Безумоўна, я хацеў бы звярнуць увагу на тое, што кніжная культура Беларусі вельмі цікавая і разнастайная. У адрозненні ад многіх краін свету, кніжнасць на нашых землях, яна была і, безумоўна, і светская, напрыклад, юрыдычныя дакументы, теж статуты ВКЛ, але вельмі шмат, калі не большасць друкарняў у старыя часы ў Беларусі мелі скажем, духоўны характар. Гэта былі друкарні каталіцкія, безумоўна, і праваслаўныя, і пратэстанцкія, і уніяцкія, і таксама былі у пазнейшы час узніклі і габрэйскія друкарні. А пра рукапісныя кнігі я то зусім маўчу. Іх было проста, кожная канфесія праяўляла сваю волю, сваю ідэю, сваю пазіцыю праз кнігу. У Беларусі не прынята было вырашаць канфлікты праз спрэчкі і бойкі. У нас жа, думаю, што вы усе ведаеце, сур'ёзных нейкіх рэлігійных канфліктаў, тым больш паўстанняў ці войнаў на рэлігійнай глебе фактычна не было. І калі ўзнікалі нейкія недарэчнасці, непаразуменні, то найчасцей яны вырашаліся праз кнігу. Таму кніга ёсць вось такім фарматам пошуку паразумення, у тым ліку міжканфесійнага, міжэтнічнага, і праз гэта мы маем вельмі разнастайную кніжную спадчыну розных
рэлігійных груп на землях Беларусі, напісаную на розных мовах, у розных традыцыях. Часам гэта могуць быць, вось, напрыклад, кнігі старавераў. Перада мною таксама адно з выданняў 18 стагоддзя, здзейсненае стараверамі, беларускімі мясцовымі стараверамі, которые працягвалі маскоўскую традыцыю, даўнюю праваслаўную традыцыю, дарэформенную так званую. Вельмі цікавыя летапісы, вельмі цікавыя мастацкія творы мы з вами таксама пабачым вось тут у студыі, пра іх пагаворым, і я ўпэўнены, што ваша адчуванне багацця нашай культуры настолькі павялічыцца, што я баюся нават уявіць. І вы, я баюся таксама сказаць пра гэта, але абсалютна дакладна не ўяўляеце, наколькі багатая наша кніжная спадчына. Яна так небачаная, яна незаўважаная і дагэтуль можа быць недастаткова вывучаная, але праз вось такія не столькі, можа быць, сухія навуковыя, але папулярныя размовы пра цікавосткі, пра каштоўнасці і пра значнасць гэтых артефактаў мы адкрыем для сябе багацце нашай культуры, багацце нашай пісьмовай спадчыны і раскрыем сакрэты кніжных рарытэтаў разам з вамі. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.